Жыццё цудоўны, казачны свет, нібы кнігі, цікавы сюжэт. Так напісала моя сённяшняя суразмоўца, маладая паэтка Паліна Дваранская. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Паліна, ну мы зусім недавно з вами сустракаліся на сустрэчы у бібліятэцы Янкі Купалы, дзе выдавецтва РС прадстаўляла кнігі беларускіх пісьменнікаў, як яны сказалі, лепшае, што напісана беларускімі пісьменнікамі, і сярод маладых творцаў называлася ваша імя. А як вы ўвогуле сябе пачувалі у такой кампаніі салідных пісьменнікаў? Ну, щиро кажучи, було вельми одночасово приємно, нечекано і хвилююче. Ну, там були ви, Людмила Івановна Рублєвська, Аліна Васильівна Брава. І для мене бути у одним шерегу з такими людьми був великий гонор. Ну, до того ж, я покликала на цю зустрічу на літературний діалог і своїх сябров, тому відчувати їх підтримку, відчувати те, що це так само люди, які читають, які пишуть які відгуки. Ось, це було вельми приємно. Ну, вось вы пачыналі пісаць, может быть, пачыналі раней, але друкавацца пачалі ў 8 класе, так? Так. Гэта было у вашай газеце, раённай, так? Смаргонскай газеце, і вот жыццё, цудоўны, казачны свет. Быццам кнігі цікавы сюжэт, што чытаем як твор галоўны. А ваша думка не змянілася? Ні, абсолютно. Я, до речі, зауважила, що ось наконт твораў часам нешта пішаш, праз нейкі час нейкі, магчыма, дэталь з гэтых твораў яна можа здзяйсняцца ў тваім жыцці. І маё жыццё гэта зараз сапраўды чароўны казачны свет таямніцаў нязведаных поўны. Ну вось, калі вы надрукаваліся ў 8 класе, гэта даволі рэдкая з'ява, каб вот там цэлая падборка, я бачыў, і вы прынялі рашэнне, свядомае рашэнне пераехаць у Мінск, паступіць у ліцэй. Так. А першапачаткова мне прапанавалі паўдзельнічаць у літаратурным рэспубліканскім конкурсе «Брама-Мар», які праводзіцца на базе журфака Беларускага дзяржаўнага універсітэта. І атрымліваецца так, што там я пазнаёмілася з вучаніцай на той час 10 класа ліцэя БДУ. Яна з такім захапленнем распавядала пра сваё месца вучобы, што я насамрэч здзівілася, тыпу, ну, настолькі з такім зачараваннем, замілаваннем. І стала распытваць у яе пра гэту установу адукацыі, а гэта было 25 траўня, то бок хутка ўжо павінны распачацца, там былі экзамены і ўсё такое, а я абсалютна да гэтага не была падрыхтавана, падумала, што я хутчэй за ўсё, пайду ў 10 клас у сваёй школе, дзе вучылася. Але пасля яе аповеду я вырашыла, а чаму б не паспрабаваць пагатоў, калі там ёсць філалагічны профіль, то бок профіль на прадметы руская мова, руская літаратура і беларуская мова, беларуская літаратура. На той час адчувала сябе ўпэўнена, як мінімум, у рускай мове літаратуры, таму што удзельнічала і перамагала ў алімпіядах у школе у 6, 7, 8, 9 класах. Ну і рускую мову суадносна на экзаменах напісала лепш, але і беларускую таксама нядрэнна. І вось апынулася так, што я стала 14-й у рэйтынгу з атрывам з 13-м 0,5 балу. То бок для мяне гэта было такім і шокам, і дасягненнем, і гонарам адначасова, што вось я трапіла ў гэту найлепшую установу адукацыі. Ну, а як дома паставіліся ўсё-такі пераезд, паступленне, гэта ж яшчэ не універсітэт, гэта яшчэ не вышэйшая навучальная установа. Было пэўнае хваляванне таксама, але мяне падтрымала сям'я цалкам, то бок, дзякуючы менавіта таму, што на пачатковым этапе мяне падтрымлівалі, мяне заахвочвалі, маўляў, што вось, а чаму б не паспрабаваць, дзякуючы ім я тут апынулася, таму што без ліцэя не было па факце таго, што я маю зараз. Філфак, БДУ, і я вот прачытаў такую аб'яву пра заняткі на філалагічным факультэце БДУ,
тэма знаёмства з прафесіяй пісьменніка, акадэмічны матэрыял у займальнай форме. Вось, у вестыбюлі філалагічнага факультэта сустракаюць дацэнт Лада Вікторовна Алейнік і студэнтка першага курса аддзялення славянскай філалогіі, выпускніца школы юнага пісьменніка Паліна Дваранская. Вот скажыце, калі ласка, як гэта ўсё прайшло? Я ўжо дакладна не памятаю, як я даведалася пра школу юнага пісьменніка, але вось мне адразу спадабалася вельмі гэты фармат заняткаў, вось, таму што школа юнага пісьменніка праходзіла кожную трэцюю суботу месяца цягам навучальнага года, і вось, ну, дзесьці напрыканцы 10 класа тут трапіла, у 11 класе таксама наведвала ўсе заняткі. Ну і вось у гэтым годзе Лада Вікторовна таксама прапанавала паўдзельнічаць. Вось мы, ну, я распаўсюджвала сярод сваіх знаёмых абвестку, што, маўляў, ёсць такая школа. Ну і вучні прыйшлі, спадабалася, будуць хадзіць далей, а мы будзем падтрымліваць і працягваць. Ну, вось ваше супрацоўніцтва з часопісам «Бярозка». У нас была галоўны рэдактар часопіса Яніна Вячеславовна, і вы сюды пішаце, ну, скажам, такія анонсы, крытычныя такія матэрыялы. Вы творчасць якіх пісьменнікаў разглядалі ўжо? Я ж знаёма з многімі сучаснымі беларускімі пісьменнікамі, і, ну, яны часам дарылі кнігі, вось, іх падпісвалі. Ну і я стала іх чытаць і аналізаваць. Так нараджаліся нейкія ідэі для такіх артыкулаў. Што вам цікавей, стварэнне ўласнай творчасці ці вот водгукі на творчасць любімых ці цікавых вам пісьменнікаў? Я разважала над гэтым пытаннем і ўсё ж такі думаю, што на дадзены момант у аднолькавай ступені займаюся і тым, і тое мне падабаецца. Калі вось ёсць нейкія свае пачуцці, хочацца нешта выказаць, ты пішаш сваё, а калі у цябе з'яўляецца жаданне займацца менавіта навуковай дзейнасцю, то звяртаешся менавіта да тэксту. Канешне, вы ж не прафесійны пісьменнік, вы зараз студэнтка. Які час, так сказаць, у вас займае літаратура, і што вам падабаецца на вашым факультэце, што вам падабаецца ў працэсе вучобы? Насамрэч, калі я толькі паступіла, атрымліваецца, і пабачыла расклад, вось, то была ў захапленні ад такіх прадметаў, ну, тыпу літаратуразнаўства, мовазнаўства. Я проста, ну, сапраўды жадала вывучаць гэта на такім узроўні, і зараз мне ўсё падабаецца. Ну, акрамя таго, я навучаюся на славянскай філалогіі, то бок у нас яшчэ ёсць чэшская мова і чэшская літаратура, і таксама пачынаем знаёміцца ўжо з тэкстамі. Ну, рыхтуеце кніжку? Ну, можна сказаць і так, таму што ўжо, ну, рукапісы ёсць даволі значныя, таму што публікацыі больш за 50 дзесьці, ну, і вершаў, і артыкулаў, і крытычных. Больш за 70 вершаў зараз напісана, таксама апавяданні, аповесці і так далей. У нашай праграме мы гутарылі з маладымі пісьменнікамі, якія ўжо ўступілі ў саюз пісьменнікаў. Гэта Паліна Корнева і Максім Хацкевіч. А вот як вы, з кім вы кантактуеце, і ці кантактуюць паміж сабой маладыя творцы? Ну вось на ракуцёўскім леце ў гэтым годзе я пазнаёмілася з Палінай Корневай менавіта, і, дарэчы, нядаўна зусім была на адной яе літаратурнай вечарыне ў Беларускім дзяржаўным медыцынскім універсітэце, дзе таксама, ну, абмяркоўваюць, атрымліваюцца творы, ідзе гутарка таксама пра аўтараў. Вось, мне вельмі спадабалася і планую наведваць далей. Ну вось, калі гаварыць пра тое, што вы разглядалі на, скажем, вот вашым пасяджэнні у школе маладога пісьменніка, такія пытанні, якія мог бы я і вам задаць. Хто такі сапраўдны пісьменнік? Думаю, гэта чалавек, які шчыра піша тое, з чым хоча падзяліцца са светам, магчыма, не чакаючы нават чагосьці, а вось калі не думаеш, што хтосьці там штосьці скажа, потым тады атрымліваеш. Ну, карацей, гэта калі не чакаючы нейкай нават аддачы, атрымліваеш больш, чым ты чакаў. Ну што ж, вот як стаць пісьменнікам? Як вас вучаць, як стаць пісьменнікам? Аналізуючы менавіта свой шлях і робячы высновы свайго вопыту, магу сказаць, што ў мяне ўсё проста нарадзілася з элементарнай цікавасці паспрабаваць напісаць. То бок, наведвала школу юнага журналіста, яшчэ калі вучылася атрымлівацца ў школе.
І показувала наставниця по журналістиці час від часу свої вірші. І вона мене спитала, а чому, ти не спробуєш писати по-білоруську? Я доказую, мовляв, ні, мені нічого не тримається, я не напишу нічого такого вартого. І вона просто сказала, поспробуй. Я поспробувала, і тоді почала більше ніякого читацького опиту набувати, почала знайомитися з письменниками, розмовляти з цікавими людьми, збирати історії, які потім становилися основою для сюжетів яких-небудь творів. Так що це ніяк ось так відбулося. Ну, ось я тримаю в руках гэты выпуск вашай, напэўна, ліцэйскай газеты, вашага ліцэйскага выдання. І вось вы тут таксама ўдзельнічаеце. І ўвогуле, што гэта за выданне і як яно называецца, «Рукі»? Так. Ну, вот раскажыце пра гэтыя рукі. Як толькі я поступила в ліцей, довідалася, що там є такі різні активності, свій ютуб-канал, своя газета. Ну і так як на той момент цікавилася журналістикою, літературою, то вирішила, що мені необхідно в цьому поудільничати. В виніку спочатку я писала, до речі, у кожну номер 10 класу ліцейської газети, яка виходила, або раз на місяць, або був номер, 1 на 2 місяці. А вже у 11 класі стала намеснікам галоўнага рэдактара ліцэйскай газеты. Гэта была даволі адказная і цікавая праца, таму што акрамя таго, што мы з галоўным рэдактарам займаліся напісаннем і рэдагаваннем розных артыкулаў, мы яшчэ заахвочвалі іншых людзей, то бок дзясятых ліцэістаў, якія толькі прыйшлі і толькі знаёмяцца з усім гэтым. Вось мы ім распавядалі, што можна напісаць, натхнялі, падкідвалі якія-небудзь тэмы таксама цікавыя, папаўнялі такім чынам склад ліцэйскай газеты. Гэта быў вельмі такі цікавы вопыт і дзякуй вялікі творчаму педагогу Леры Мікітаўне Рубашнай за тое, што дапамагала і падтрымлівала. Ну, ось як склаўся лёс вашых аднакурснікаў па ліцэю, вы ўвогуле падтрымліваеце сувязі, кім яны сталі, што яны робяць? Безумоўна, падтрымліваем сувязь. В асноўным вучацца ў БДУ таксама. Вось, нават на маёй спецыяльнасці славянская філалогія на філфаку БДУ, групы 10 чалавек. Я вучуся таксама з 2 ліцэісткамі. Вось, разам падтрымліваецца, не страцілі такую сувязь. Вы сказалі, што акрамя беларускай мовы, якія мовы яшчэ, якія літаратуры вы вывучаеце? На славянскай менавіта. Чэшская мова, чэшская літаратура, ангельская ў нас у гэтым годзе і беларуская мова, беларуская літаратура, другі профільны прадмет. Ну, яшчэ першай сесіі не было? Не. Ну, і як вы гатовы да першай сесіі, як вы думаеце? Пакуль што пачынаюцца ўжо практычныя заняткі. На іх даволі цікава таксама працаваць, таму што дагэтуль у нас былі лекцыі. Таму, думаю, з такой плённай сапраўды падрыхтоўкай ўсё будзе цудоўна. Кожны чалавек, які пачынае свой творчы шлях, вы свядома выбралі філалогію. А якой вы бачыце сваю будучыню ў філалогіі? Што вы збіраецеся рабіць? Пра што вы марыце? Пасля філфака ўвогуле ёсць шмат варыянтаў, дзе працаваць. Я хутчэй за ўсё разглядаю штосьці звязанае з рэдактарскай працай менавіта, таму што была ўжо многіх рэдакцый часопісаў газет. Вось, і быў вопыт у рэдагаванні тэксту. Нават тая ж праца намеснікам галоўнага рэдактара ліцэйскай газеты. Гэта ўжо нейкія ўводзены ў такую працу, якая мне сапраўды да сэрца. Вы родам са смаргонскай зямлі, з Крэва. Крэва – гэта ўвогуле вельмі такое памятнае месца. Чым яшчэ можа ганарыцца ваша зямля, ваша радзіма? Чым вы ганарыцеся? Так, я вучылася ў крэўскай школе, але я жыву 10 кіламетраў, атрымліваецца, ад Крэва, ёсць вёска Ардашы. Вось, там не так шмат людзей жыве, але мы знаёмы з кожным, моя сям'я, то бок гэта вельмі такое дзіўнае было адчуванне, калі ты ўжо пераехаў у Менск, дзе па факце, вось ідзеш, і ніхто ні з кім, не знаёмы, і не вітаецца, і ўсё такое. Але на такім кантрасце жыцця з'явілася шмат новых думак і новых уражанняў. А чым можа ганарыцца менавіта аддашанская крэўская зямля? Безумоўна, гэта такі адметны куточак заходняй Беларусі, дзе захаваліся свае цікавосткі і куды варта прыязджаць проста для таго, каб
падыхаць гэтым паветрам, адчуць гэту атмасферу. Ну, там ёсць у краяве, канешне, вось Крыўскі замак, куды прыязджаюць шмат турыстаў, Юр'ева гара, габрэйскія могілкі, от Дашах, татарскія могілкі. Ну, карацей, дарэчы, возера ў нас ёсць вельмі прыгожае. Ну і вось, канешне, калі чалавек пачынае свой творчы шлях, перад ім ёсць нейкія арыенціры, ёсць на каго раўняцца. На каго вы хацелі б раўняцца ў літаратуры? Я б хацела проста у кожнага, з кім я сутыкаюся і чыя творчасць мне таксама падабаецца, вучыцца нечаму і як мага больш узяць карыснага таксама ад гэтага чалавека. Ну і здабываць таксама нейкі свой адметны стыль, проста заходзячы з гэтых гутарак, са знаёмстваў з цікавымі людзьмі. Ну што ж, я жадаю вам плёну, я жадаю вам поспехаў на гэтым нелёгкім і няпростым шляху літаратуры, які вы толькі пачынаеце. І нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй маёй суразмоўцай была маладая пісьменніца, паэтка, малады крытык Паліна Дваранская. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.